Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 33 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі і Ганны Янкуты. Full many a glorious morning have I seen flutter the mountain tops with sovereign eye, kissing with golden face the meadows green, gilding pale streams with heavenly alchemy. Anon permit the basest clouds to write with ugly wrack on his celestial face, and from the forlorn world his visage hide, stealing unseen to west with this disgrace. Even so my sun one early morn did shine, with all triumphant splendor on my brow. But out, alack, he was but 1 hour mine. The raging cloud has masked him from me now. Yet him for this, my love, no whit disdaineth. Sons of the world may stain, when heaven's sun staineth. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Я неаднойчы бачыў, як світанне, пацалаваўшы верхавіны гор, шле пазлацістае сваё вітанне лугам зялёным на блакіт азёр. Я і такое бачыў, як раптоўна, аддаўшыся самохаць волі хмар, ішоў на захад уладар чароўны, схаваўшы сплямлены, як катам, твар. Так і маё узыходзіла свяціла, пазалаціўшы мой шчаслівы час. Так і маё нядоўга мне свяціла, з ім час шчаслівага кахання згас. Калі на небе сонца мае плямы, чаму ж не быць ім у зямных таксама? Пераклад Ганны Янкуты. Як шмат я бачыў ранкаў залатых, што песціць горы поглядам уладцы, цалуе сенажаці боскі ўздых і алхімічна рэчкі серабрацца. Ды часам неба хмарам дасць дазвол схаваць ад зроку вышні абшары і больш не бачыць занядбалы дол спагады на яго ўрачыстым твары. Так пачало аднойчы ўранні ззяць мне сонейка маё ва ўсім зіхценні, а праз гадзіну згасла дабрадаць, бо на яго завесай леглі цені. Ды не згублю з зямным я сонцам згоды, з нябесным сонцам гэткія ж нягоды.